Што вядома пра важныя адстаўкі і прызначэнні, як выконваецца дзіўны загад Лукашэнкі, а таксама якога чыноўніка звольнілі пасля скандалу з працоўнымі мігрантамі. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. З'явіліся новыя падрабязнасці учорашняй нарады Лукашэнкі наконт жніва. Аказалася, што пад канец ён цалкам распрыгоніўся і загадаў заганяць у палі вясковых школьнікаў старэйшых класаў, а таксама беспрацоўных гарадскіх жыхароў. Посмотрите, где-то школьники, где-то бастяются, как у народе кажут, там в городах, без дела люди. Всех нужно задействовать. Все хотят кушать, и кушать хорошо. Мы умеем это делать, поэтому надо задействовать всех. Ну вот хотел вам повторить, потом думаю не буду, но тем не менее скажу, лучше работать в поле, чем воевать. Поэтому вот это наша война, мирная война. Ну а міністр абароны Віктор Хрэнін удакладніў, што яшчэ адзін учорашні загад Лукашэнкі ўжо адпрацоўваецца. Паводле міністра, тых чыноўнікаў, начальнікаў і падобна, што шараговых работнікаў, да якіх узнікнуць пытанні, і сапраўды будуць адпраўляць на вайсковыя зборы. Кто уж совсем не захочет работать, мы, естественно, призовем на военные сборы, где повысим их боевую выучку, как это потребовал президент. Былы мэр Салігорска, які ледзь уратаваўся ад турмы, цяпер будуе кар'еру сталічнага чыноўніка. 47-гадовы Олег Паскробка ўзначаліў новую дзяржаўную арганізацыю – разлікова-інфармацыйны цэнтр Мінгарвыканкама, які з'явіўся ў чэрвені 26-го года і аб'яднаў у сабе адзіны разлікова-даведачны цэнтр Мінска і службу 115.бел. Новая арганізацыя налічвае плату за камунальныя паслугі, а таксама рэгіструе грамадзян. Ну, а яе цяперашні кіраўнік мае цікавую біяграфію. Ураджэнец Пружанаў Олег Паскробка рабіў добрую чыноўніцкую кар'еру. Ён узначаліваў цэнтральны раён Мінска, быў першым намеснікам міністра ЖКГ, а потым стаў і старшынёй Салігорскага райвыканкама. Але ў чэрвені 2019-го Паскробку затрымалі за карупцыйнае злачынства, здзейсненае яшчэ падчас працы ў міністэрстве ЖКГ. Тады была заведзеная крымінальная справа за перавышэнне службовых паўнамоцтваў, а самога чыноўніка адправілі пад хатні арышт. Але, як расказаў Белпол, у выніку Паскробку так і не асудзілі. Чыноўнік прызнаў віну і адкупіўся ў кратным памеры, і ў лістападзе 2020 года крымінальную справу закрылі. Ну а самога Паскробку, гледзячы па ўсім, выбачылі і далі яму другі шанец у сістэме. Прычым чыноўніка нават не сталі ссылаць у рэгіёны, пакінуўшы яго працаваць у Мінску. Украінскія войскі працягваюць сваю працу. Цяпер іх дроны дашчэнту спалілі яшчэ 2 склады кампаніі Wildberries у Расіі, 4-й і 6-й па велічыні. Ну а да таго украінскія беспілотнікі атакавалі 2 буйныя лагістычныя комплексы кампаніі ў падмаскоўнай электрасталі і Катоўску-Тамбоўскай вобласці. У выніку загінулі 8 чалавек, а на саміх складах пачаліся пажары. Wildberries спыніў іх працу, а ўсе тавары, якія лічыліся на гэтых складах, часова зняў з продажу. Праз гэтыя атакі пацярпеў і беларускі бізнес. Напрыклад, аказалася, што вядомая фірма Модум захоўвала на складах Wildberries у электрасталі і Катоўску ажно траціну сваёй касметыкі. Таксама менавіта склад у электрасталі выкарыстоўвалі многія дробныя беларускія прадпрымальнікі. Не так даўно на гэты склад наладзілі транзіт з Мінска, таму многія накіроўвалі свае тавары менавіта туды. Пры гэтым за 11 дзён да атакі Marketplace зняў сябе усялякую адказнасць за магчымыя страты ад удараў беспілотнікаў. А пасля удараў кіраўніца Wildberries і мільярдэрка Тацяна Кім асабіста падкрэсліла, што кампанія не абавязаная кампенсаваць страчаны тавар. Тым не менш, яна паабяцала пэўную дапамогу прадаўцам. Вось толькі пакуль невядома ні памеры выплат, ні формула іх разліку, ні тэрміны. Але гаворка пра гарантаваную поўную кампенсацыю дакладна не ідзе. Праўда, для беларускіх прадпрымальнікаў, якія прадавалі свае тавары праз гэты Marketplace, тут ёсць важны нюанс, бо скандальная папраўка пра беспілотнікі з'явілася толькі ў расійскай аферце. Для юрыдычных асоб і індывідуальных прадпрымальнікаў, зарэгістраваных у Беларусі, дзейнічае асобная аферта, і яе ў ліпені не змянялі. Таксама ў дакуменце пазначана, што да адносін бакоў прымяняецца заканадаўства Рэспублікі Беларусь.
Гэта не гарантуе аўтаматычнай выплаты, бо Wildberries можа паспрабаваць давесці, што атака беспілотнікаў была абставінамі непераадольнай сілы. Але ж пакуль дакладна невядома, як будзе паводзіць сябе маркетплейс адносна беларусаў. У гэтую сітуацыю таксама можа ўмяшацца і Лукашенка, які раней надзяляў увагу уладальніцы Wildberries Тацяне Кім. Яна нават прысутнічала на яго нарадзе па тэмах прадпрымальніцтва ў Мінску разам з топавымі беларускімі чыноўнікамі і бізнесменамі, а пасля сустракалася з прэм'ер-міністрам Александром Турчыным. Хоць Мікалай Лукашенка і скончыў вучобу, але на развітанне атрымаў ад бацькі невялікі падарунак. Мікалаю зноў прызначылі прэзідэнцкую стыпендыю для таленавітай і адаронай моладзі. Цяпер за другі семестр апошняга навучальнага года. Адпаведнае распараджэнне яго бацькі было апублікаванае ўчора. Акрамя Мікалая стыпендыю атрымалі яшчэ 196 студэнтаў. Ім выплацяць па 266 рублёў і 11 капеек за кожны месяц вучобы. Агулам жа на падтрымку таленавітай моладзі будзе накіравана 758 тысяч беларускіх рублёў. Гэта сродкі рэзервовага фонду Александра Лукашэнкі, якія, праўда, фарміруюцца за кошт бюджэтных сродкаў. Але па-ранейшаму незразумела, навошта Мікалаю Лукашэнку тыя 266 рублёў. Ну пагадзіцеся, што наўрад ці юнак мае нейкія праблемы з грашыма, таму падобна, што справа тут у іншым. І пастаяннае ўключэнне Мікалая ў спіс з'яўляецца ў першую чаргу сімвалічным жэстам яго бацькі, які мусіць падкрэсліваць таленавітасць і адаронасць свайго малодшага сына. Пры гэтым, пакуль Мікалаю грошы даюць, то ў іншых іх тут жа адбіраюць. Цяпер аспіранта БНТУ Юрыя Касцючэнку задняй датай пазбавілі той самай прэзідэнцкай стыпендыі, бо ён трапіў пад палітычную крыміналку. Адпаведнае рашэнне рэспубліканскай рады па падтрымцы адароны і таленавітай моладзі падпісаў старшыня рады Владзімір Каранік і зацвердзіў асабіста Александр Лукашенка. Вядома, што Касцючэнку прысудзілі хатнюю хімію за нейкае садзейнічанне экстрэмісцкай дзейнасці, але падрабязнасцяў па яго справе пакуль няма. Таксама Лукашенка правёў кадравыя перастаноўкі ў войску, але не такія сур'ёзныя. Сваім указам ад 21 ліпеня ён нечакана звольніў адразу траіх генерал-маёраў. Першы Андрэй Бурдыка быў намеснікам міністра абароны па тыле. Другі Александр Бас вызвалены ад пасады камандуючага войскамі паўночна-заходняга аператыўнага камандавання. Абодва былі звольненыя ў запас. Новым жа намеснікам міністра па тыле стаў генерал-маёр Александр Масолаў. Таксама Лукашенка прызначыў новага начальніка галоўнага управлення баявой падрыхтоўкі ўзброеных сіл. Ім стаў генерал-маёр Дмітрый Бітны. Скандал з узбекамі ў Беларусі скончыўся гучнай адстаўкай. Але свайго чыноўніка звольніў не Лукашенка, а кіраўнік Узбекістана Мірзіёеў, які зняў з пасады пасла ў Беларусі Рахматулу Назарова. Паводле афіцыйнай фармулёўкі ён быў звольнены, цытата, за абыякавасць да пытанняў інвестыцый і знешняга гандлю. Але ж падобна, што сапраўднай прычынай стаў вялікі скандал з працоўнымі мігрантамі. Правальная праца не перашкаджае лукашэнкаўскім чыноўнікам станавіцца даляравымі мільянерамі. Цяпер у Слуцку на аўкцыён выставілі нерухомасць і транспарт мясцовага універмага. Прычынай продажу сталі даўгі, і цяпер за ўсё пра ўсё улады хочуць атрымаць прыкладна 1,5 мільёна беларускіх рублёў. Цікава, што за такую ж суму, але ў далярах, кіраўніца праблемнага універмага нядаўна прадавала свой катэдж у Мінску. Гаворка ідзе пра чыноўніцу Наталлю Блахіну, якая была сябрам Беларускага саюза жанчын і ажно двойчы абіралася ў Савет Рэспублікі. Яшчэ ў канцы мінулага года Блахіна была кіраўніцай таго самага універмага, які цяпер прадаюць за даўгі. Прычым тады журналісты партала «Зеркала» заўважылі цікавую аб'яву. Блахіна прадавала свой 4-павярховы дом у сталічным мікрараёне Лебядзіны, які быў проста матэрыяльным увасабленнем поспеху. 7 пакояў, 4 санвузлы, а таксама більярдная, трэнажорка, сауна і нават асобны гульнявы пакой. Унутры дома былі італьянская плітка і мармур, а таксама нямецкая побытавая тэхніка. За катэдж Блахіна прасіла 1,5 мільёна даляраў. Праўда, як дырэктарка правінцыйнага універмага зарабіла на падобную нерухомасць у сталіцы, было не вельмі зразумела, бо яе муж Барыс Блахін, хоць і быў дэпутатам Мінскага абласнога савета, але працу меў такую ж сціплую, як і жонка. Мужчына працаваў дырэктарам Слуцкага дзяржаўнага каледжа. Пасля таго, як журналісты пазванілі абаім сужэнцам з пытаннем, як зарабіць на такі катэдж, Блахіны нічога канкрэтнага не адказалі, але аб'ява аб продажы неўзабаве была выдаленая. Вось такія навіны серады.
Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До встречи завтра.